Мушу прызнацца, гэта настолькі радасна, калі мы можам у нашым эфіры, распавядаючы пра беларускія рэаліі, знайсці месца і для пазітыву. Гэта заўсёды і натхняе, і мацуе, і я вельмі спадзяюся, што не толькі мяне, але і вас таксама шукайце гэты пазітыў. Гэта дапаможа падбадзёрыцца, падняць дух і умацаваць нашу нязломнасць. На гэтым на сёння у мяне амаль што ўсё. У студыі для вас працаваў я, Валер Руселік. Ужо заўтра, спадарства, вясна, зіма сыходзіць, все у нас будзе добра. І напрыканцы яшчэ адна порцыя такого нязломнага беларускага пазітыву. Жыхары бараўлянаў вельмі натхніліся спевамі вольнага хора, а калі той зазнаў пераслед, пастанавілі стварыць хор вольных бараўлянаў, які ўжо больше за месяц збіраецца на рэпетыцыі літаральна у партызанскіх умовах. І свой першы спеў «Сцяг» бараўлянскія харысты прэзентавалі кліпам у адказ на гэтак званы усебеларускі, гэтак званы народны, гэтак званы сход. І наступным творам, для якога бараўлянцы уласнаруч зрабілі керамічныя пагоні, стаўся кліп на спеў пагоні, які харысты вольных бараўлянаў прэзентавалі на развітанне з халоднаю зімою ды ў вітанні вясны поўнай цёплых надзеяў. Все гэта вам.